Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Мы, як заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Лесик, ты куды полез? Згубіў што? Давай разам паглядзім. Нешта я не бачу нічога. Можа, ліхтарыкам пасвяціць? Хлопчыкі, да што з вами такое? Каго вы там згубілі? Кася, ты некалькі хвілін таму піла тут чай з булачкай. Так, дарэчы, булачка была такая смачная, духмяная. І ты з'ела яе ўсю? Вядома, усё смачна я з'ядаю да апошняй крошачкі. І я таксама. Кася, а ты ўпэўнена, што не пакінула ні адной крошачкі? Лесик, да што ты прычапіўся да мяне? Ну, трапіла некалькі крошачак пад стол, але я хуценька іх падмяла. Усё зразумела. Лесик, а навошта табе крошачкі? Калі хочаш, я магу цябе чым-небудзь пачаставаць. А, у мяне ёсць пячэнне, хочаш, прынясу? Не, дзякуй. Я пачастуюся потым. Тады чаму цябе так крошкі зацікавілі? Хацеў зрабіць прыемнае птушкам у двары. Зараз надвор'е халоднае, дождж і вецер за акном. Многія птушкі даўно ў вырай адправіліся. А тым, што засталіся, нялёгка знайсці сабе пачастунак. Лесік, гэта ты кармушку ля дома павесіў? Так, сам змайстраваў і павесіў. І столькі смачнага ў яе насыпаў. Тут жа з'явіліся прыгожыя птушачкі. Цяпер больш-менш зразумела. Крошкі ты хацеў узяць для кармушкі. Ты не хвалюйся, я табе зараз столькі прысмакаў прынясу. Будзе ў птушак сапраўдны пір. Пачакай, Кася. Тое, што мы называем прысмакамі, для птушак можа быць небяспечным. Няўжо нехта не любіць шакаладнае пячэнне? Гэта маё любімае. Не, ад такога пачастунку ў маленькіх птушачак могуць жывоцікі разбалецца. Лепш пачаставаць вераб'ё і сінічак просам ці дробнымі семечкамі. Только семечкі павінны быць звычайныя, не смажаныя і не салёныя. А крошачкі ад булачкі дазваляюцца? Дазваляюцца, калі булачка не вельмі салодкая. Яшчэ можна пакласці арэхі. Сябры, калі вы заўважылі, што ў вашу кармушку сталоўку наведваюцца сінічкі, можаце пакласці туды кавалачак несалёнага сала. Дзіўны пачастунак для птушак. Але сінічкі будуць вас дзякаваць за яго. Гэта для іх лепшы прысмак. Лесик, ты не хвалюйся, я дапамагу табе сабраць добрыя пачастункі для птушак. Толькі хачу нагадаць важнае правіла. Калі вы пачалі насыпаць пачастункі ў кармушку, абавязкова рабіце гэта кожны дзень. І ў адзін і той жа час. Тады птушкі будуць радаваць вас вясёлым шчабятаннем. А зараз давайте зробім невялікі перапынак і паглядзім новыя прыгоды капітана Врунгеля. Ой, мне вельмі падабаецца назіраць за птушкамі. Толькі не ведаю, што яны ўвесь час абмяркоўваюць. Яны такія ж балбатуны, як і ты, Кася. З гэтым не паспрачаюся. Я люблю пагаварыць. А яшчэ я столькі разоў спрабавала намаляваць птушак, але ў мяне не вельмі гэта атрымліваецца. І чаму? Ты ж цудоўна малюеш. Таму што я гляджу на птушак, а яны ўвесь час круцяцца. Ні хвілінкі на месцы не пасядзяць. Вось я і не паспяваю намаляваць. Цікава, а каго ў свеце лічаць самым лепшым мастаком птушак? Раскажу вам, што сам ведаю. Вельмі цікавая карціна ў мастака Карла Мартэнса. Ён нарадзіўся ў Амерыцы, але дзяцінства правёў у Швецыі. І колькі Карл памятае, ён заўсёды маляваў птушак. Мастакоў, якія малююць жывёл і птушак, называюць мастакамі-анімалістамі, так? Так, Карл Мартэнс любіць ствараць свае карціны пэнзлікамі для кітайскай каліграфіі. Адразу і не зразумееш, гэта малюнак ці фотаздымак. Кожнае пёрка можна разгледзець. Гэта ж колькі часу трэба назіраць за птушкамі, каб потым іх так выразна намаляваць. Гэтаму мастаку дастаткова адзін раз паглядзець на птушку, каб потым па памяці зрабіць малюнак. Цудоўная ў яго памяць, калі ўмее стварыць такія незвычайныя карціны. Але быў і яшчэ адзін вядомы мастак, які вельмі захапляўся птушкамі. І якое ў яго імя? Архіп Куінджы, цудоўны пейзажыст. З самага ранняга дзяцінства яго захаплялі птушкі. Кожную раніцу ён падымаўся на гарышча і прыносіў пачастунак для птушак. Ой, які малайчына! Таксама Куінджы дапамагаў і хворым птушкам. На жаль, не ўсе разумелі мастака, некаторыя нават падсмейваліся. Напэўна, гэта было непрыемна чуць.
Так, але нягледзячы на гэта, да апошняга дня Архіп Куінджы працягваў карміць птушак і дапамагаць ім. Глядзіце, на гэтых карцінах нейкае незвычайнае святло. Так і ёсць. Куінджы ўмеў вельмі тонка перадаваць святло. Многія мастакі спрабавалі паўтарыць такі прыём, але ў іх выходзіла ўсё значна горш. Сябры, а вы умеете маляваць птушак? Ці спрабавалі яшчэ? Сёння знайдзіце час, каб заняцца маляваннем. Добра? А зараз мы запрашаем усіх паглядзець яшчэ адзін цікавы мультфільм. Я вырашыў памаляваць. Хутка ж на заняткі, ты не паспееш карціну дарабіць. Нічога, памалю яшчэ ўвечары. Між іншым, знакамітыя мастакі пісалі свае творы па некалькі гадоў, а некаторыя і 2 дзесяцігоддзі працавалі над адной карцінай. Думаю, са сваёй я спраўлюся хутчэй. Ды мы ў гэтым не сумняваемся. Усё ж мяне цікавіць, адкуль мастакі бралі свае фарбы? Крамы ўжо тады не было. У далёкія-далёкія часы мастакі самі стваралі фарбы. Самі як? З чаго? А з таго, што знаходзілі пад нагамі. О, нішто сабе! Напрыклад, вуглём можна было рабіць цёмныя рысы на карціне, а з дапамогай лазурыта ці малахіта сінія ці зялёныя. З лазурыта і малахіта ствараюць упрыгажэнні. Але і прыгожыя карціны таксама можна было з іх дапамогай стварыць. А вось каб зрабіць белыя рысы, бралі звычайную крэйду. Усе школьнікі пішуць такое на дошцы. Толькі ёй добра пісаць, а яшчэ лягчэй сціраць. А старадаўнія мастакі ўвесь час думалі, што зрабіць, каб колеры не выціраліся з цягам часу. І таму пачалі змешваць малахіт, лазурыт ці вугаль з мёдам, яйкамі, маслам. Ого, гэта ж сапраўдны пірог у мастакоў атрымліваўся. Лічыце, што так, але такія сумесі дапамагалі фарбам быць і насычанымі, і добра трымацца на розных матэрыялах. Ха, а хіба зараз у нашы фарбы яйкі і мёд дадаюць? Вядома, зараз фарбы вырабляюць на спецыяльных заводах і замест яек дадаюць іншыя хімічныя элементы, але мёд могуць і дадаць. У мяне ёсць мядовая акварэль. Можна яе на зуб паспрабаваць? Не, лепш гэтага не рабіць. Акварэллю малюйце, а мёд у чай дадавайце. Глядзіце, не пераблытайце. А чаму б нам зараз не выпіць цёплага чаю? А хто хоча, можа і з мёдам, і з варэннем, і з пячэннем. А я зараз хацеў паглядзець цікавы мультфільм. Вы са мной? Так! Засталося трошкі, і карціна будзе гатовая. І я придумала, што буду маляваць сёння. Толькі вам пакуль што не скажу, каб вы мае сюжэты не паўтаралі. Добра, будзем чакаць з нецярплівасцю, што атрымаецца ў нашага мастака Касі. А зараз давайте збірацца і на заняткі адпраўляцца. Жадаем усім цудоўнага дня. І новых адкрыццяў. І не забудзьцеся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! А на заканчэнне наш падарунак. Яшчэ адзін мультфільм.